На мінулым тыдні дэлегацыя з Рэспублікі Зімбабве з дзелавым візітам наведала Шклоўскі раён. Паўднёва-афрыканскія госці наведалі вытворчыя цэха адкрытага акцыянернага таварыства «Александрыйская» і азнаёміліся з вытворчасцю прадукцыі буйной рагатай жывёлы, яек і птушкі. Усе падрабязнасці далей. У ходзе арганізаванай экскурсіі госці наведалі цэха інкубацыі і бацькоўскіх форм бройлераў. Тут змаглі азнаёміцца з абсталяваннем і тэхналагічнымі працэсамі вытворчасці яек, вырошчваннем куранят бройлераў. Таксама гасцям прадэманстравалі працэсы вытворчасці каўбас і паўфабрыкатаў. Адзначым, што асартымент выпускаемай прадукцыі каўбаснага цэха адкрытага акцыянернага таварыства «Александрыйская» налічвае каля 250 найменняў з мяса свініны, ялавічыны і птушкі. У тым ліку вялікі асартымент натуральных каўбас і фаршу, а таксама больш за 160 найменняў гатовай каўбаснай прадукцыі. Акрамя ўсяго, госці з задавальненнем прадэгуставалі выпускаемую прадукцыю сельгаспрадпрыемства. Далей паўднёва-афрыканскія калегі наведалі цэх па вытворчасці сухіх кармоў нумар 2 ў Шклове. Выпуск камбікорму – адзін з профільных відаў дзейнасці для гаспадаркі Александрыйскага. Цэх па вытворчасці сухіх кармоў – гэта высокая тэхналагічная вытворчасць, якая абсталяваная перадавым галандскім абсталяваннем. Ён складаецца з двух вытворчых ліній з агульнай фактычнай прадукцыйнасцю 15 тонн у гадзіну, 330 тонн у суткі і 100 тысяч тонн у год. Тут вырабляюць камбікорм для адкорму птушкі і буйной рагатай жывёлы.